Пінскі сацыяльна-педагагічны прытулак у гэтыя перадсвяточныя дні прымае сваіх даўніх сяброў. У якасці гаспадароў больш за 2 дзясяткі дзяцей ад 3 до 16. Месца, дзе заўсёды чакаюць гасцей і падарункі, па даўняй традыцыі наведалі і ваеннаслужачыя пінскага пагранічнага атрада. Змяніўшы звычную вайсковую уніформу на касцюмы казачных персанажаў надыходзячага свята. Яны стварылі добры настрой усім дзецям. Салодкі падарунак, завершык і нешта больш маштабнае, практычнае, неабходнае ўстанове. За песні і шчырыя дзіцячыя ўсмешкі. Зрабіць камфортным і утульным жыццё дзяцей, што часова апынуліся без патрэбнага бацькоўскага догляду, спрабуюць калектывы арганізацыі, прыватныя асобы, валанцёры. Прычым не толькі перад святамі. Каторы год запар у баку ад дабрачынства не застаецца і мясцовы пагранатрад. Мы являемся шефами 2 приютов на участке нашего пограничного отряда, именно управления пограничного отряда. Наша уже дружба длится порядка 10 лет. Мы ежегодно участвуем не только в новогодних акциях «Наши дети», но и мероприятия, которые приурочены к Дню знаний, Дню детей. К нам приезжают учебные заведения Пинского района. В этом году приезжало довольно много просто частных лиц, то есть жителей города Пинска и Пинского района. В основном нам действительно пополнили нашу материально-техническую базу. Это необходимая для нас обувь, это необходимая для нас одежда. Ну, конечно же, сладкие подарки, игрушки развивающие для детей. Не просто нешта падарыць, а зрабіць гэта ярка і запамінальна. Для гэтага у пагранічнага Дзеда Мароза ёсць спецыяльны памочнік, які адказвае за дзіцячую радасць. Вольга Неўдах яшчэ учора несла службу на мяжы, а сёння ўжо выконвае іншую, не менш адказную миссию. Они с особенными жизнями, да, я согласна, они с особенными жизнями, но это дети. И для меня, как для витаминки, они все одинаковые, потому что я участвую не только в новогодних акциях, поздравляя детей, я езжу и в больницу к деткам, и к больным деткам, но это детки, они абсолютно все одинаковые. Неважно, какая история стоит за спиной у этого ребенка, главное, что он ребенок, который тебе дарит искреннюю неподдельную улыбку, и это того стоит. Дарыць радасць пры жаданні проста і магчыма, нават у пандэмію. Акцыя «Наши дети», якая прыняла рэспубліканскі маштаб, дэманструе. Дабрыні і міласэрнасці многа не бывае. Як не бывае многа аддымкаў і станоўчых эмоцый. Асабліва ў дачыненні да дзяцей, якія часова ці ўжо назаўжды апынуліся без сям'і.